Угодкі чарнобыльскай катастрофы. Сход адбыўся, а вось сыход не. Качанова супраць Лукашэнкі. Вы неправильно поняли, это не я, это Качанова. Черчилль спыніў літоўскія дроны. Уся краіна спынілася і слухала Лукашэнку. Лукашенко пагражае беларусам. Не забывайте, что вы очень сильно вредите своим родственникам. У вяскоўцы знайшлі цэлы арсенал. Удар па скрэпах. Забаранілі ўпрыгожанні шын. Вітаем вас, сябры! У наш чарговы выпуск навін. Пра некаторыя адметныя падзеі ўжо зараз. Пачынаем. Сёння 26 красавіка адзначаюцца 38 ўгодкі аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Хаця тыя падзеі няправільна называць аварыяй. Гэта была катастрофа для тысячаў людзей. Да гэтага часу яна лічыцца буйнейшай тэхнагеннай катастрофай у гісторыі чалавецтва. У выніку яе былі знішчаныя сотні дробных населеных пунктаў, мільёны гектараў зямель былі выведзены з сельскагаспадарчага абароту. Найбольш цяжкімі наступствы чарнобыльскай катастрофы былі для Беларусі, на тэрыторыю якой прыпала 70% ўсяго радыеактыўнага забруджання. Чацвёртая частка насельніцтва, это больш за 2 мільёны, апынулася на забруджанай тэрыторыі. На пачатку савецкае кіраўніцтва хацела схаваць ад насельніцтва наступствы аварый, але ўжо на наступны дзень значнае павышэнне радыяцыйнага фону было зафіксавана ў краінах заходняй Еўропы, у прыватнасці Швецыі, Нарвегіі і нават Великабрытаніі. У выніку савецкае кіраўніцтва было вымушанае паведаміць пра аварыю, але зрабіла гэта са спазненнем, толькі 2 траўня. А днём раней у забруджаных гарадах людзей прымушалі ісці на першамайскія дэманстрацыі. На жаль, ніхто з тагачасных кіраўнікоў БСР не адказаў за замоўчванне наступстваў той катастрофы, хоць апазіцыя ўвесь час падымала гэта пытанне. У 1994 годзе да ўлады прыйшоў Александр Лукашенко, і пра наступствы аварыі зноў сталі замоўчваць. Маўляў, гэта ж апазіцыя прыдумала. 26 красавіка апазіцыя традыцыйна ладзіла чарнобыльскі шлях. Першы з іх адбыўся 35 гадоў таму, у 1989 годзе яшчэ пры Савецкім Саюзе. Сёлета па вядомых прычынах чарнобыльскі шлях не можа адбыцца ў Мінску, але ён пройдзе ў Варшаве, Беластоку, Вільні, Новым Йорку і іншых гарадах. Паколькі мы пішем перадачу раней, то пра чарнобыльскі шлях у Варшаве мы распавядзём у наступным выпуску. У Мінску завяршыў працу так званы ўсебеларускі народны сход. Ніякай сенсацыі на ім не адбылося. Лукашенко атрымаў яшчэ адну пасаду – старшыні АТА сходу. На пачатку планавалася, што на ім адбудзецца транзіт улады па прыкладу Казахстану. Лукашенко ўзначаліць УНС, а прэзідэнтам стане хтосьці іншы. Але прыклад таго ж Казахстану паказаў Лукашенку, што ўладу давяраць нікому нельга, нават сваім прыхільнікам. Тым больш, што пасля 2020 года ён яе ўмацаваў. Таму сабраліся больш за 1000 чалавек з усёй краіны ў сталіцы, паслухалі Лукашенку, пагаварылі між сабой і раз'ехаліся. Дальше что? І сапраўды, а што далей? З аднаго боку, свайго, Лукашенко зрабіў нібыта і правільна. Яшчэ больш умацаваў сваю ўладу, сабраў вакол сябе сваіх прыхільнікаў. Ну чего там лукашисты собрались? А з іншага боку невырашанае галоўнае пытанне. Што будзе з краінай пасля яго, калі ўсё ў краіне завязана на адну асобу? А асоба это далёка не вечная. Сапраўды, ворагу Лукашэнкі на сходзе не было. Усе прагаласавалі за яго, акрамя адной асобы. А Баба-Яга против! Вядома ж, Бабы-Ягі там не было, але Лукашенко ўсё ж назваў жаночае прозвішча. В основном, наверное, здесь ебатьки. И вы не ищите, что тут кто-то один проголосовал против. Я знаю, кто это. Нет, вы неправильно поняли. Это не я, это Качанова. Да. Цікава, пахаладзела ўнутры Качановай ці не, калі ён агучвае прозвішча. Ну, не магла ж яна супраць яго галасаваць. Але пасля, па прыкладу Лукашэнкі, можна будзе казаць. Я была адна, хто галасаваў супраць. Лукашенко ж таксама так хваліўся, што ён быў адзіны, хто галасаваў супраць развалу Саюза. Хоць насамрэч гэта быў не ён. І, дарэчы, калі б не распаўся Савецкі Саюз, то кім бы зараз ён быў? Наўрад ці сягнуў вышэй Шклова.
І калі ворагаў на сходзе Лукашенка не пабачыў, то іх пабачыў кіраўнік КДБ Іван Черчилль. Вядома ж, не ў зале, а за мяжой. Ён пахваліўся, што перадухіліў нанясенне ўдараў баявымі дронамі з тэрыторыі Літвы па Мінску. Прадстаўнік Літвы назваў это трызненнем. Але Черчилль лепш ведае, нездарма ж ён нарадзіўся на літоўскім памежжы. Ён этых літоўцаў нутром чуе, як Фелікс Дзяржынскі розную контру. Нездарма ж помнік жалезнаму Феліксу перад КДБ стаіць і зараз. Свой жа ў доску. Паляк, як і Черчилль. Але Захад проста ненавідзіць. Невядома, дзе ён спыніў тыя дроны на тэрыторыі Беларусі ці Літвы. Можа, аднаго яго выгляду спужаліся і не ўзляцелі? Вось гэта размах. Не тое, што некалі КДБ лавіла тых, хто дохлых пацукоў у каналізацыю кідаў. Это тебе не мелочь по карманам тырить. З Украіны джипы са зброі ўжо лавілі, Польшчу ў захопе тэрыторыі абвінавачвалі, з Літвы дроны перахапілі. Зараз на чарзе Латвія. Лукашенко абяцаў беларусам вярнуць іх у Савецкі Саюз. І хоць у нечым ды вярнуў. Інтэрнэт запоўнілі здымкі, як у гарадах і вёсках усе слухаюць правадыра, з тэлевізараў, манітораў, нават з мабільнікаў. Вось толькі яшчэ праса яго не транслявалі. Хто слухае седзячы, хто стоячы. Вельмі мне это нагадала мяжу 70-х-80-х мінулага стагоддзя, калі савецкі народ абмяркоўваў літаратурныя шэдэўры Леаніда Брэжнева. Са мной розніцай, што ў руках тады трымалі кнігі ці газеты, ды і тыя фотасправаздачы ў асноўным друкаваліся ў газетах. Не было тады інтэрнэту. Але на здымках людзі таксама аж вешаліся іншым на плячо, каб толькі прачытаць радок з твора Леаніда Ілліча. А зараз і чытаць не трэба. Глядзі і слухай. Вось толькі халера недапрацоўка. Людзі слухаюць без ручак і нататнікаў. Трэба ж, каб які чыноўнікі прагна запісвалі кожнае слова. Трэба да наступнага разу разабрацца, пакараць вінаватых і выправіць. Але ўсё ж Брэжнеў не быў такі помшлівы, як Лукашенка. Лукашенка, не маючы магчымасці пакараць заходніх палітыкаў, стаў пагражаць беларусам, якія з'ехалі за мяжу. Вот все те, кто сегодня собираются нападать на Беларусь и готовятся там, не забывайте, что вы очень сильно вредите своим родственникам. Не забывайте, что у вас какая-то собственность здесь есть. Советую уже забыть про эту собственность, но не ставьте под удар своих родственников. Усё па метадычцы. Толькі не па заходняй, на якую ўвесь час спасылаецца Лукашенка, якой насамрэч не існуе, а па самай сапраўднай гэбійскай, па якой галоўнае напужаць чалавека, але не агучваць нейкія канкрэтныя пагрозы. Далей чалавек сам дадумае. І чым ён пасля гэтага лепшы за тэрарыстаў, што бяруць людзей у закладнікі? Напрыканцы пару навін з Расіі. У Азоўскім раёне Растоўскай вобласці вясковец захоўваў хляве арсенал боепрыпасаў. У вёсцы Александраўцы ў драўлянай пабудове на тэрыторыі прыватнага дома супрацоўнікі паліцыі знайшлі 68 мінамётных снарадаў. Боепрыпасы канфіскавалі, вывезлі на палігон і ўзарвалі. Зараз праходзіць праверка. Дзе вясковец мог узяць боепрыпасы і для чаго іх захоўваў? Можа, не спадзяваўся на расейскую армію, рыхтаваўся да абароны вёскі? Тады могуць пакараць за фэйкі аб расейскім войску. А можа, проста хацеў дапамагчы вайскоўцам? Тады ўзнагародзіць трэба. А вось у райцэнтры Багучан і Краснаярскага краю адміністрацыя падарвала асновы традыцыйнай культуры. Забараніла для ўпрыгожвання двароў старыя аўтамабільныя шыны. Калі ж хто не паслухаецца і выставіць у сябе лебедзя зробленыя шыны ці якую-небудзь чабурашку, то атрымае 4000 рублёў штрафу. А калі это будзе асоба не фізічная, а юрыдычная, то давядзецца выкласці да 500 000 драўляных. Да чыноўнікаў дайшло, што розныя лебедзі, калапкі ды чабурашкі з адслужыўшай гумы вельмі шкодныя для здароўя. Вось і замахнуліся на святое, забаранілі. А можа, які майдан рыхтуюць? На этом мы з вами развітваемся. Дзякую ўсім за прагляды і лайкі. На жаль, пакуль нельга пакідаць каментары пад відэа. Але спадзяёмся, што эта праблема ўсё ж вырашыцца. Усё вам найлепшае. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце лайкі, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Калі ж не, проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!